На гарачую лінію «Навін рэгіёна» патэлефанавала узрушаная жыхарка аграгарадка Тамашоўка Брэсцкага раёна. Каля 2 тыдняў таму на праталіне мясцовага вадасховішча былі знойдзены лебедзі, якія мелі патрэбу ў чалавечай дапамозе. Сестра пришла, говорит, надо идти, говорит, лебеди кормить, потому что, говорит, уже сильные морозы, и, говорит, лебеди голодные. Мы пришли, они к нам шли навстречу уже, лебеди, чтобы их кормить, чтобы ползли, ноги отмерзали у них, они ползком ползли вон туда, и там, и с этой стороны, вот. Корма, які мясцовыя жыхары прыносілі птушкам, катастрафічна не хапала. Ад голаду і марозу птушкі знясілілі. У такім стане яны сталі лёгкай здабычай для дзікіх жывёл. Неабыякавыя людзі пачалі біць трывогу. Аб'явы з просьбай аб дапамозе развесілі па ўсяму аграгарадку. Аднавяскоўцы сталі прыносіць лебедзям ежу. Пришли женщины к нам в гостиницу и сказали об этом. Так вот, уже вчера сварила есть. Вчера уже не смогла принести, горячее было. И сегодня уже решила как-то это организовать с мужем вместе. Сельскі савет аб гэтай сітуацыі паведамляць у інспекцыю прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя не стаў. Гаворыць, дапамогу птушкам вырашылі аказваць на мясцовым узроўні. Пасля таго, як тэмпература ноччу апусцілася ніжэй за 25 градусаў, на кармленне птушак выдзелілі каля пяці мяшкоў зерня. Никакой опасности не было для животных. Может быть, птицу, ослабленную морозами, поэтому, может быть, удалось лисам поймать. Но это не значит, что, ну, здесь какая-то опасность для всех этих животных представляли эти морозы. Хозяйство привезло вчера три мешка зерна, до этого еще привозили зерно. Аб лебедзях-пакутніках у Брэсцкай гарайінспекцыі прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя ўсё ж даведаліся. Ад нас, карэспандэнтаў «Навін». Птица, ну, как любое животное, оно может погибнуть не только, скажем, от голода, она может и от болезней. И собаки могли поймать птицу, убить. Поэтому здесь никто не скажет, от чего погибла птица. То, что мне известно, это известно, что погибло пять лебедей. Мы бы очень хотели охрану природы попросить, чтобы предотвратить и в следующем году такое, чтобы они информировали сельсовет, чтобы они какие-то давали указания на то, чтобы те лапы, которые примерзшие были ко льду, может, какой-то есть, не знаю, мы бы солому какую-то принесли или сено бы какое-то принесли, потому что лапы были примерзшие прям ко льду. Жыхары прытрымліваюцца свайго меркавання, а мясцовыя паляўнічыя знаходзяць астанкі лебедзяў, умёрзлыя ў лёд. Лебедей уничтожали не собаки, а лисы. И надо срочно сделать отстрел лисов, чтобы их ни одного здесь не было. Если бы собаки раздирали, то бы они днем раздирали, а лисы только ночью раздирали, потому что утром приезжаешь, и утром уже были пораженные. Пакуль лёд не крануўся, птушкі застаюцца пад апекай мясцовых жыхароў, а карэспандэнты «Навін» працягваюць сачыць за сітуацыяй. Дзіяна Мішчук, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».